Няма такога месца на зямлі, дзе б людзі не ведалі пра свята Божага нараджэння. За шматвекавую гісторыю хрысціянства гэтае свята узбагацілася рознымі звычаямі і традыцыямі. У Злучаных Штатах Амерыкі смакуюць індычку. У Беларусі, наадварот, рыхтуюць стол без мясных страваў. У Великабрытаніі дзеці знаходзяць падарункі ў шкарпэтках, а ў нашай краіне пад ялінкай. Паўсюдна зяюць агеньчыкі, гучаць калядкі і віншаванні. Божае нараджэнне – гэта свята радасці і шчасця. Чувство радости, чувство легкости, чувство такое несравнимое ни с чем, которое ощущаешь в день Рождества. Чувства такие, что всеобщей вот такой какой-то солидарности и любви, и радости, и ожидания чего-то нового и чудесного. Радостно от того, что дети рядом, семья все вместе соберется на этот праздник. Но это самый светлый праздник, который вот на протяжении года можно встречать, ждать, ожидать. Хочацца звярнуць увагу гледачоў на глыбокі сэнс калядаў. Гэта не проста сезоннае свята зімы. Гэта час, калі мы святкуем прыход на зямлю Божага Сына. Езус Христус, другая асоба Святой Тройцы, прыняў цела чалавека. Ён захацеў нарадзіцца для нашага збаўлення. Гэта адбылося ў Бэтлееме каля 2000 год назад. Боже, дзеці, вітай нам! Боже, дзеці, вітай нам! У гэтым годзе вернікі Віцебскай дыяцэзіі сабраліся ў касцёлах, каб дзякаваць Богу за Божае нараджэнне. У Віцебскай катедры святую імшу адпраўляў біскуп віцебскі Владзіслаў Блін. Вернікі спявалі калядныя спевы і слухалі Божае Слова. Іерарх заахвоціў прысутных быць больш уважнымі адно да аднаго. Сапраўды, у сённяшнім свеце катастрафічна не хапае любові і міласэрнасці. Іх не хапала і ў Бэтлееме 2000 год назад. Чаму Езус нарадзіўся на сене ў хляве? Чаму першымі сведкамі яго з'яўлення на свет былі жывёлы? Таму што чалавек часам не памятае, што ён Божае стварэнне, которое, апрача цела, мае яшчэ і душу. А паводле духа мы на Бога падобныя. Таму як ён міласэрны, так і нам трэба быць міласэрнымі. Як ён бязмежны ў любові, так і нам трэба любіць бязмежна. За то, что вы с нами. Спасибо. Как я вас люблю, спасибо вам. Христос нас любит. Он хочет, чтобы мы были счастливыми. Он хочет нам допомогти. Он хочет дать нам небо. Божие нараджение. Приходи. Бог любовь. Он тебя любит. Он хочет, чтобы ты любил и был счастлив. Всего вам хорошего. С Рождеством Христовым. Каб прыпомніць людзям пра эпахальнае значэнне Божага нараджэння, у Віцебскай дыяцэзіі распрацаваныя дні хрысціянскай культуры. Сёлета ўжо 10-ы раз праводзяцца розныя мерапрыемствы з нагоды святкавання нараджэння Езуса Хрыста. Між іншым, падрабязна праграма была прадстаўлена на прэс-канферэнцыі, якую правёў біскуп Владзіслаў Блін. Паводле яе у Віцебскай дыяцэзіі праходзяць розныя выставы, творчыя сустрэчы і апладковыя спатканні. Каляднай тэматыцы прысвечаны 2 выпускі дыяцэзіяльнай газеты «Каталіцкі веснік», пра якую распавёў на канферэнцыі рэдактар выдання ксёндз Віктар Місевіч. Сёлета ў Віцебскай дыяцэзіі ўжо 10-ы раз будуць праводзіцца дні хрысціянскай культуры. Гэта падзея прысвечана перадусім святу Божага нараджэння. Это вельмі разнастайная падзея, яна уключае ў сябе розныя пункты праграмы, падчас якіх можна наведаць канцэрты, выстаўкі, але як святар асабліва вельмі радуюся таму, што у гэты калядны перыяд касцёл звяртае ўвагу іменно на бліжняга, на патрэбу другога чалавека. На што вернікам варта звярнуць увагу? Вядома, кожны любіць праводзіць святочны час ва ўтульным і чыстым доме. Мы любім падарункі і хочам сядзець за багатым сталом. Аднак, калі мы кажам, што вітаем нараджэнне Божага Сына,
то неабходна заўважыць яго ў іншым чалавеку. Нездарма старажытная беларуская традыцыя кажа на святочны стол ставіць адну лішнюю талерку для невядомага госця. А зрэшты, чаму старажытная? Давайце зробім яе сучаснай. Давайце запросім у госці самотнага суседа, або самі яго адведаем. Гэта зусім не складана заўважыць чалавека і падарыць яму свята. Можна зрабіць падарунак дзецям-сіротам, наведаць хворых, даць надзею прыгнечаным. Такіх учынкаў чакае ад нас Езус у перыяд Божага нараджэння. Рождество и Новый год. Эти праздники ждут и дети, и взрослые. И все хотят праздновать вместе, веселиться. В общем, все ждут праздника, но есть люди, которые не имеют такой возможности. И к ним на помощь приходит католическая церковь. Помочь вместе отпраздновать и весело встретить Рождество и Новый год. Для нас главное, чтобы они собрались вместе и были счастливы. Каб падарыць свята тым, хто церпіць, пры дапамозе каталіцкага дабрачыннага таварыства «Карытас» у Віцебску прайшла апладковая сустрэча для інвалідаў. На яе прыехалі ўдзельнікі клуба «Бетэль» з Глыбокага, Мёраў і Віцебска. Арганізатары падрыхтавалі цудоўную святочную праграму. У нас стала традиция в «Каритас» в канун Рождества проводить встречи для молодых людей. Ну, скажу, это не секрет, что молодые люди из Мёры, из Глубокого, из Витебска между собой очень сдружились за эти годы. Они переписываются, смс-ки друг друга отсылают, звонят. Делаем всякие игрушки там для выставок, вот, вышиваем, шьем, песни поем тоже. Вот. Ну, много чего интересного. Ну и на экскурсии тоже едем. Період святов. І такий добрий час, щоб відкрити своє серце на справи для ближнього. Пасля обеда прайшло забаўляльнае мерапрыемства. На ім выступалі удзельнікі сустрэчы. Яны спявалі песні, чыталі вершы і віншавалі са святам усіх прысутных. Только с Христом можно быть счастливым и довольным. И чувствовать, что кто-то тебя любит, кому ты то нужен, и можешь таким чином другим помочь быть счастливыми, как ты сам счастлив. Мocno вас люблю. Молюся за вас. Молюся за нашу Беларусь. И сердечно благословляю в имя Отца и Сына и Духа Святого. З нагоды калядаў людзі на розных мовах віншуюць адно аднаго. Брытанцы і ўвесь англамоўны свет кажа «Merry Christmas». У Італіі мы пачуем «Buon Natale». А літоўцы прывітаюць нас «Лінксму каледу». І хоць адрозніваецца гучанне словаў, сутнасць тая самая. Няхай народзіцца ў нашым сэрцы Езус Христус. Няхай Ён пераменіць плач у радасць і бяду ў шчасце. Каб увесь 2012 год, які надходзіць, мы пражылі з Божым благаслаўленнем.